Вітаю вас! У эфіры навіны Віцебскай вобласці, у студыі Артур Смалякоў. Размова прадметная і дэталёвая. Прэзідэнт Беларусі правёў у Віцебску вялікую нараду па забеспячэнню ўстойлівага развіцця паўночнага рэгіёна. Прэм'ера ў беларускім тэатры «Лялька». Дзецям пакажуць казку-небыліцу «Дзяўчынка і мядзведзь». Олимпийские дни моладзі. Команда юнакоў ФК «Віцебск» стала пераможцай фінальнага этапу першынства паўночнага рэгіёна па футболе. Як забяспечыць устойлівае развіццё Віцебскай вобласці? Сёння гэта галоўнае пытанне на вялікай нарадзе, якую правёў прэзідэнт Беларусі. Размова пра сітуацыю ў рэгіёне прадметная і дэталёвая. Яе анансавалі загадзя. Праблемных момантаў нямала. Па асобных напрамках адставанне ад іншых абласцей становіцца крытычным. І гэта пры тым, што на Віцебшчыне ёсць усе ўмовы для паскоранага развіцця, перакананы Александр Лукашенко. Ёсць нямала паспяховых сфер. Развіваецца фармацэўтыка і нафтахімія, дастойная забяспечанасць жыллём, расце па асобных пазіцыях экспарт, павялічваюцца даходы насельніцтва. Але з іншага боку, нізкая эфектыўнасць у сельскай гаспадарцы і будаўніцтве, турызме і лясной гаспадарцы. Александр Лукашенко падкрэслівае, развіццё вытворчасці ў рэгіёне важная, але не галоўная мэта размовы. Меня производство сельскохозяйственной продукции не так волнует, как это было в середине 90-х. Мы сегодня производим в 2 раза продукции больше сельскохозяйственной, нежели нам нужно для страны. Производство важно, но самое главное, почему я болтаюсь постоянно по полям и фермам, как и раньше, моя цель, очень хотел бы надеяться, что и ваша, спасти деревню, сохранить деревню. Не будет деревни, не будет государства. Мы будем обречены. Прэзідэнт патлумачыў, рэгіён не паказвае ўстойлівага развіцця. У выніку губляе людзей. У спробах паправіць сітуацыю Віцебшчына рэгулярна карысталася дзяржпадтрымкай. Але яе аб'ёмы ўжо выйшлі на крытычны ўзровень. Пазыковая нагрузка стала самай высокай у краіне. Патрэбна рэальная аддача. Колоссальная ошибка, думаю, что к вам приехал президент и в очередной раз все спишет. Хочу повторить всем сидящим в зале, от директора предприятия до госчиновников: выбросьте такие мысли из головы. Это не мои личные деньги, это деньги всего белорусского народа. И если мне даны такие права, то я должен по правде, по справедливости это все делать. Это деньги белорусского народа, которые вам выделялись под конкретные обязательства и результат. Врач из Гомеля или шахтер из Солигорска оказали вам поддержку через налоговую систему распределения бюджетных доходов. Поэтому я ничего никому не списываю. И вы этого не заслуживаете на сегодняшний день. Меня народ уполномочил спросить с вас на полную катушку. Я не преувеличиваю, это же в Конституции записано. Не самыя аптымістычныя вынікі інвестыцыйнай дзейнасці. Ініцыятыва «Адзін раён, адзін праект» выконваецца толькі ў палове раёнаў. А гэта ў першую чаргу працоўныя месцы. Шмат пытанняў да АПК рэгіёна. Знізіўся выпуск сельскагаспадарчай прадукцыі і паказчыкі ў раслінаводстве. Выклікае занепакоенасць падзеж жывёлы. Па ўсіх тэмах прэзідэнт спытаў кіраўніцтва вобласці і адказных па галінах. І паставіў задачу да 1 студзеня навесці жалезны парадак у АПК Віцебскай вобласці. Навігацыйную сістэму «Кропкі» для людзей з інваліднасцю па зроку прэзентавалі ў Віцебску. Распрацоўку айчыннай вытворчасці прадставілі на семінары, які арганізавала Беларускае таварыства інвалідаў па зроку. У стварэнні даступнага асяроддзя неабходна забяспечыць адзіныя падыходы і патрабаванні. На гэта акцэнтавалі ўвагу праекціроўшчыкаў і спецыялістаў арганізацыі, якія займаюцца абсталяваннем грамадскіх месцаў і сацыяльна важных аб'ектаў элементамі безбар'ернага асяроддзя, каб людзі з праблемамі зроку маглі самастойна перамяшчацца і адчуваць сябе комфортна. Чтобы доступность это носила универсальный характер,
чтобы внутри зданий была универсальная тоже среда, чтобы легко было ориентироваться человеку с инвалидностью. Оборудованные дорожки, оборудованные остановки общественного транспорта, подходы к магазинам. В магазине как человеку, чтобы было удобно. Допустим, чтобы мог колясочник проехать возле кассы легко, чтобы проем двери был один нормальный, чтобы общественный туалет был приспособлен для человека с коляской и для человека с инвалидностью по зрению. То есть вот это все и называется универсальный дизайн. Презентуем навигационную систему Кропки. Это отечественная разработка, состоит она из речевого информатора и бесплатного мобильного приложения Кропки. Эта система помогает незрячим людям ориентироваться на местности. В каждом областном центре у нас один объект уже оборудован этой системой. В Витебске это центральная городская поликлиника. Планируем, что эта система будет внедрена на территории всей Республики Беларусь и станет доступна для всех людей с инвалидностью по зрению, и не только. Ей могут пользоваться, в принципе, все люди, она носит универсальный характер. Работа па стварэнні даступнага асяроддзя актыўна вядзецца ва ўсіх гарадах і раёнах. Да 2030 года плануецца абсталяваць усе сацыяльна важныя аб'екты і грамадскія месцы элементамі безбар'ернага асяроддзя. Шчырыя словы ўдзячнасці і цёплыя абдымкі. Тыдзень бацькоўскай любові завершым знаёмствам з двума не зусім звычайнымі сем'ямі з гарадка. Зараз у адной з іх 7, у другой 6 дзяцей. З няпростым лёсам наш карэспандэнт Юлія Усцінава наведала дзіцячыя дамы сямейнага тыпу і пазнаёмілася з дружнымі вялікімі сем'ямі. Урокі дабрыні і цяпла. 14гадовая Ангеліна дае міні-майстар-клас сваім названым сёстрам і братам. Таленавітая майстрыца спраўна вяжа і шые лялькі, марыць стаць урачом і дапамагаць людзям. У сваёй новай сям'і дзяўчына жыве 3 гады. Помогаем, конечно, все. Вот сегодня готовили вместе, там блины делали, борщ варили. Я бы хотела сказать спасибо маме, что она дала нам вот любовь, всю вот эту заботу, то, что она о нас заботится, и у нас все хорошо. Я хочу сказать тете Оле спасибо за доброту, мы ценим и любим все. 5 дзяўчат і 2 хлопчыкі. Гуляюць у футбол, займаюцца бісерапляценнем і алмазнай мазаікай, дапамагаюць бацькам. Шматдзетны стаж у Богдановых толькі пачынаецца. 3 гады як жывуць такой вялікай дружнай сям'ёй. Усталёўваюць свае дамашнія правілы, пакрысе адтайваюць і вучацца быць шчаслівымі разам. Наверное, не так они волновались, как мы волновались родители. Как-то так сразу сдружились, и сказать, что тяжело, нет. Когда дети отвечают взаимностью, когда с ними вот идешь и чувствуешь их любовь, очень хорошо работается. И помогают во всем, и везде участвуют. Яшчэ адзін вялікі і утульны дом. Дарэчы, жыллё і матэрыяльную дапамогу такім сем'ям прадастаўляе дзяржава. Атмасферу ствараюць самі. Зараз у сям'і адразу 6 жвавых хлопцаў. Задачка не з лёгкіх, але дворавы прафесійныя бацькі па прызванні. Выхоўваюць спартсменаў, трэніроўкі дысцыплінуюць, а галоўнае – разважлівых і добрых людзей на ўласным прыкладзе. Я в этой семье уже 8 лет, и хочу большое спасибо сказать моим родителям за то, что они меня воспитали, что они поддерживали меня, что они любили и всегда могли прийти на помощь. Я в этой семье нахожусь 9 месяцев. Маме я хочу сказать, что я очень люблю ей уважение, чтобы у нее было хорошее настроение и чтобы она не волновалась за нас. 3 народжаных і яшчэ 24, у якіх уклалі душу. Не кроўныя, але блізкія і родныя. Яны не дзеляць дзяцей на сваіх і чужых. Аднолькава гатовы прыйсці на дапамогу і рады кожнаму. Так жизненные обстоятельства сложились, мы ни минуты не пожалели. Приезжают с цветами, с подарками. И мы им очень благодарны. Мы их любим всех. Всех помним и о них заботимся. Они едут к папе, к маме, в семью. Мы никогда детей не настраивали, чтобы нас называли папа, мама. Но дети потихоньку всегда переходили к этой форме общения. И мы считаем, что если они нас называют папа, мама, то и они для нас такие же дети, как и наши биологические, как наши кровные. Одинаково совершенно. Никакой разницы мы между ними не ощущаем, не отличаем их друг от друга никак. Іх дарослыя выпускнікі наведваюць сямейнае гняздо ўжо са сваімі дзецьмі. І для ўсіх хапае месца і за сталом, і ў доме, і ў бязмежным бацькоўскім сэрцы. Юлія Усцінава, Сергей Залынскі. Навіны. Гарадок.
Прастора для абмену творчай энергіяй. Пляцоўку «Лістападны кватэрнік» адкрылі ў рамках фестывалю «Віцебскі лістапад». У конкурснай праграме спаборнічаюць дзясяткі аўтараў-выканаўцаў і музыкаў. З міні-канцэртамі выступаюць прадстаўнікі Беларусі, Расіі і Эстоніі. Гэта сустрэча старых сяброў і разам з тым знаёмства з новымі талентамі, адкрыццё новых імёнаў, а таксама падтрымка добразычлівай і чулай публікі. Это очень классный формат. За счет чего? За счет того, что зрители не понимают, кто будет сейчас выходить. Для них это момент неожиданности. Так много артистов по 15 минут на сеты увидеть за один день, это не везде, не на каждом фестивале так можно. На фестивале мы первый раз в Витебске. Мы приехали из России, город Вязьма, Смоленская область. В нашей стране этот фестиваль также очень известен, и мы очень долго хотели на него попасть. И вот у нас выдалась такая возможность, и мы приехали на 39-й фестиваль. Это уже часть нашей повседневной жизни, песни, музыка, гитара, и поэтому мы любим ездить по разным городам, странам на подобные фестивали, и как же не побывать в прекрасном Витебске. Артисты на квартирниках выходят на сцену из зала, соответственно, спускаются тоже в зал, и любой зритель может подойти, задать вопрос, познакомиться, наладить контакты, узнать, где можно этого артиста послушать. Віцебскі лістапад – фестываль са шматгадовай гісторыяй. Сёлета форум сабраў у абласным цэнтры прадстаўнікоў аўтарскай песні, паэзіі і візуальнага мастацтва ў 39-й раз. Яны падарылі жыхарам і гасцям горада на Дзвіне цёплае свята восені і творчасці. Прэм'ера ў беларускім тэатры «Лялька». Казка «Небыліца, дзяўчынка і мядзведзь». Маленькая Маша заблукала ў дрымучым лесе і выпадкова трапіла ў дом да панурага гаспадара пушчы. Сустрэча не прадвяшчае нічога добрага, але шчырае сэрца Машы абуджае ў касалапага нешта новае – чалавечнасць. «Дзяўчынка і мядзведзь» – гэта добрая і кранальная казка пра тое, як чысціня душы, любоў і клопат здольныя растапіць лёд адзіноты. Варта толькі даць шанец. Гэта гісторыя пра пераўтварэнне, сілу добра і пра тое, як важна быць адкрытым да свету і адзін да аднаго. В каждом спектакле всегда заложены какие-то вещи, понятно, то есть если это спектакль для ребенка, то ориентируемся мы в первую очередь на то, что будет интересно ребенку. Но работают взрослые люди, актеры. И, конечно же, где-то есть подтексты, где-то еще что-то. И всегда, я вас уверяю, интересно и взрослым, и детям. А в этом спектакле «Девочка и медведь» работают у нас молодые актеры, поэтому будем очень рады, чтобы приходил зритель, поддерживал и знакомился с нашим новым поколением талантливых, энергичных и прекрасных актеров. Наш спектакль, наверное, в первую очередь про то, что все-таки насколько важно быть в этой жизни человеком. Взаимоотношения между людьми, между друг другом. То есть очень доброе, человеческое, теплое отношение как ты к людям, так и к тебе. Наверное, о том еще, что даже самое черствое сердце может растопить любовь, забота, ласка, и что ни один человек не должен быть в этом мире одинок, и вдвоем все-таки по этой жизни идти проще. Прэм'ерны паказ спектакля «Дзяўчынка і мядзведзь» адбудзецца ў беларускім тэатры «Лялька» ў суботу 25 кастрычніка. Акрамя таго, артысты аднавілі адну з любімых публікай пастановак «Лялькі» Тіма Талера альбо «Прададзены смех». Да навагодніх святаў рыхтуюць прэм'еру пад назвай «Чароўныя сняжынкі» і гульнявую праграму для дзяцей. А тым часам каманда юнакоў ФК «Віцебск» стала пераможцай фінальнага этапу першынства паўночнага рэгіёна па футболе ў праграме Алімпійскіх дзён моладзі Рэспублікі Беларусь. У турніры прынялі ўдзел 8 каманд, якія былі падзелены на дзве падгрупы. Барацьбу на зялёным газоне вялі 14 і 15-гадовыя футбалісты. У рашаючую частку абласных стартаў выйшлі па дзве мацнейшыя дружыны. У матчы за трэцяе месца ігракі полацкай «Здюшар» з сухім лікам 3-0 абыгралі сапернікаў «Зоршы», а ў цэнтральнай сустрэчы спаборніцтву адносіны высвятлялі выхаванцы спартыўных школ Віцебска і Нафтана. Футбалісты абласнага цэнтра ўзялі верх з лікам 4-1. Лепшым бомбардзірам турніру ў саставе пераможцаў стаў Артём Чарнухін. Стараюсь, тренируюсь, хорошая команда, хорошие передачи. Хорошие голевые передачи, это же не только моя заслуга. То есть, вообще хотелось бы дать награду не только за мои голы, но хотелось бы дать еще награду за команду, за то, что она у меня такая хорошая, заняла первое место, выходим на республику. Парни молодцы, Витебская академия,
играли достойно, мы боролись с ними, хорошая игра вышла у нас. Обидно, конечно, что проиграли, но ничего страшного, еще есть игры впереди. Костяк, который у нас есть, спортсменов, он уже проявился. Мы их, конечно же, соберем в одну сборную команду, подтренируем их немножко перед республиканским соревнованием и, я думаю, выступим достойно. Фінальныя паядынкі першынства краіны па футболе сярод юнакоў 2010 і 2011 гадоў нараджэння ў праграме алімпійскіх дзён моладзі Рэспублікі Беларусь пройдуць у снежні ў Мінску. Напярэдадні для пераможцаў абласных стартаў правядуць вучэбна-трэніровачны збор. Абласная спартакіяда сярод спартыўных дзіцяча-юнацкіх школ па акрабатыцы сабрала ў Віцебску каля 80 гімнастаў. Яны прадстаўляюць дзюшар нумар 1 абласнога цэнтра. Сваё майстэрства дэманструюць атлеты ад першага юнацкага разраду да майстроў спорту. Удзельнікі падрыхтавалі праграмы, насычаныя складанымі элементамі. Спецыялісты разглядаюць гэты старт як адзін з этапаў падрыхтоўкі да галоўных спаборніцтваў сезона рэспубліканскай спартакіяды спартыўных дзіцяча-юнацких школ. Самое главное, конечно, наша задача – это обкатать сборную, которая будет выезжать на республику. Вот. Ну, посмотреть, конечно, есть много новых элементов, у некоторых новые программы, композиции. По разряду мы выступаем КМС, я стою с Ушал Верой. Мы готовимся к спартакиаде, мы добавили новые элементы в композицию. Винт и с бедер половинка на живот. Вставили новые работы, с каждым разом все делаем лучше, так сказать, эволюционируем в более хорошую сторону. Сёлета рэспубліканская спартакіяда дзіцяча-юнацкіх школ па спартыўнай акрабатыцы пройдзе ў Барановичах 4-6 лістапада. Важныя і самыя цікавыя навіны з жыцця Віцебскай вобласці даступныя ў інтэрнэце. Асобныя сюжэты і цэлыя выпускі навін, актуальныя і папулярныя праекты тэлерадыёкампаніі «Віцебск» можна знайсці на афіцыйным сайце vtv.by. Заходзьце і падпісвайцеся на наш YouTube-канал, далучайцеся да нас у сацыяльных сетках і месенджерах. І на гэтым выпуск навін завершаны. З вамі развітваюся. Да сустрэчы. По информации Витебска-Облгидромета, в ближайшие сутки в области будет воблачно, ночью местами дожди, днем часом дожди, у многих районах моцные. Ветер ночью паўднёва-ўсходний, днем с переходом на паўднёва-заходний 5-10, днем местами порывы до 15-20 метров за секунду. Температура повітря на протягу суток от 8 до 13 градусов тепла. У Витебску воблачно, ночью без істотных ападкаў, раніцай і днем часам дождь, ветер ночью паўднёва-ўсходні, днем с переходом на паўднёва-заходні 5-10, раніцай і днем месцамі порывы до 14 метров за секунду. Температура паветра на працягу суток 10-12 со знаком плюс.